Я паспрабую адказаць на пытанне, як выглядае прамоўленая ці вусная гісторыя Беларусі 20 стагоддзя, якімі метадамі яе можна даследаваць і, адпаведна, якія вынікі гэтых даследаванняў могуць быць. Найбольш традыцыйная рамка ці катэгорыя, якой карыстаюцца вусныя гісторыкі пры аналізе ўспамінаў, гэта паняцце калектыўнай памяці ў разуменні сацыолага Марыса Хальбвакса. Калектыўная памяць – гэта памяць пэўнай групы людзей, якая адрознівае іх ад іншых груп і якая перадаецца з пакалення ў пакаленне. То бок не абавязкова кожны індывід гэтай групы мусіць мець ці перажываць той самы досвед, які перажылі ўсе астатнія члены групы. На сённяшні дзень у Беларусі ёсць такі значны комплекс вусна-гістарычных крыніц, які сабраны беларускім архівам вуснай гісторыі. Гэта больш 1200 успамінаў. Пераважна гэта ўспаміны рэспандэнтаў, жыхароў беларускіх вёсак 20-30-х гадоў нараджэння. І вось зыходзячы са спецыфікі гэтай сацыяльнай групы, можна казаць і аб нейкіх асаблівасцях той калектыўнай памяці, якая склалася ў межах гэтай групы. Кожны вусны ўспамін рэспандэнт будуе, зыходзячы з пэўнай канфігурацыі памяці, то бок узаемадзеяння калектыўнай і індывідуальнай памяці ў канкрэтным успаміне. Калі ў вусным успаміне калектыўная памяць дамінуе, то мы маем пэўныя стэрэатыпы і патэрны паводзінаў і можам вывучыць іх. Калі калектыўная памяць ураўнаважвае памяць індывідуальную, мы маем тыповую гісторыю свайго часу. Ёсць рэдкія выпадкі, калі індывідуальная памяць пераважае. І тады мы маем магчымасць скарэктаваць калектыўную памяць і знайсці новыя накірункі для даследавання. У большасці выпадкаў калектыўная памяць дамінуе над індывідуальнай. Адваротная сітуацыя здараецца у выпадках, калі мы маем справу са зніклымі супольнасцямі, якія не сфармаваліся да канца. У дачыненні да гісторыі 20 стагоддзя гэта, напрыклад, група рэпрэсаваных, якія не мелі пасля вызвалення кантактаў з іншымі членамі сваёй супольнасці, не маглі будаваць калектыўную памяць. Гэта можа быць група вернікаў, якія засталіся без святара, без парафіі і так далей, і мусілі захоўваць сваю ўласную ідэнтычнасць рэлігійную сваімі сродкамі індывідуальнымі. Для ўспамінаў жыхароў Беларусі пра 20 стагоддзя можна вылучыць некалькі відаў традыцыйных калектыўнай памяці ці некалькі дыскурсаў, у якіх адбываецца ўспамін. Першы, самы, напэўна, распаўсюджаны, гэта беларускі нацыянальны дыскурс. Ці яшчэ можна яго назваць заходнебеларускім, паколькі ён фармаваўся менавіта ў часы міжваеннай Польшчы. Для гэтага дыскурсу характэрна крытычнае стаўленне да ўсіх уладаў. Да яго характэрна сюжэт цяжкай долі, выгнання, пошукаў лепшага. Таксама ён характарызуецца павагай да адукацыі, да адукаваных людзей. Для беларускага нацыянальнага дыскурса характэрна прыхаваная ідэнтычнасць, якая праяўляецца толькі ў параўнанні ці супрацьпастаўленні з іншым, ці пры адказе на пытанне, чым іншае адрозніваецца ад той групы, да якой належыць рэспандэнт. Яшчэ адным распаўсюджаным дыскурсам з'яўляецца так званы сялянскі дыскурс, які будуецца на агульнавядомых катэгорыях зямля, праца, вера, лакальнасць і гэтак далей. І гэтыя катэгорыі праяўляюцца менавіта ў вусным успаміне, і на іх спасылаецца рэспандэнт. У 20 стагоддзі адбылася вельмі вялікая трансфармацыя гэтых катэгорый антрапалагічных, і звязана яна была з працэсам калектывізацыі
і адпаведна змянілася стаўленне да форм гаспадарання, і гэта адбівалася ва ўспамінах рэспандэнтаў. Яшчэ адным дыскурсам, які з'яўляецца не настолькі распаўсюджаным, але які таксама праяўляецца ў успамінах рэспандэнтаў 20-30-х гадоў, гэта рэлігійны дыскурс. Зразумела, што ён можа быць адзначаны толькі ва ўспамінах святароў ці вернікаў, якія належалі да пэўнай царквы. Маркерамі так званага польскага дыскурса могуць быць згадкі пра касцёл, тэорыю крэсаў усходніх. Гэта таксама ацэнка пачатку Другой сусветнай вайны ў 1939 годзе як захоп спрадвечных польскіх тэрыторый. Гэта згадкі пра ўдзел у польскіх грамадскіх арганізацыях уже пасля 90-х гадоў. Савецкі дыскурс з'яўляецца найбольш распаўсюджаным ва ўспамінах. Яго маркерамі з'яўляецца згадванне калектывізацыі і існавання калгасаў як адзінай магчымай формы гаспадарання. Другая сусветная вайна пачынаецца ў 1941 годзе і характарызуецца ўсеагульнай барацьбой народа супраць захопнікаў. Пры гэтым не ўлічваецца моманты калабарацыі, не ўлічваюцца вывазы ў Германію і так далей. Змаганне на фронце з'яўлялася асновай савецкай ідэнтычнасці і маркерам прыналежнасці да савецкага грамадства. Зразумела, што кожны з гэтых дыскурсаў рэдка сустракаецца ва ўспамінах у сваім такім крышталізаванай форме. Звычайна гэта адбываецца ў спалучэнні з іншымі дыскурсамі. Напрыклад, заходнебеларускі і сялянскі дыскурс, сялянскі і рэлігійны дыскурс і гэтак далей.